Код написаў праграмны код, год жыцця патраціў цэлы год. Хто паціснуў руку мне, хоць бы хто, далонь па-сяброўску паклаў на плячо. Граматы, дыпломы, медалі не далі, грошыкі на Кіпр мне перавялі. А мой праграмны код эфектыўней болей, чым мінскі трактарны завод. Завод ігрыстых він выпраўляецца на карпаратыў, калектыў заводу ігрыстых він. Мінскі трактарны завод услед за ім адзначае Новы год. Толькі я адзін, дзе душэўнае цяпло, дзе эмоцыя, фідбэк я шукаў, а за вакном не ішоў калядны снег. Дзе душэўнае цяпло, дзе эмоцыя, фідбэк я шукаў, а за вакном не ішоў калядны снег.